Pit wolności. Добрай раніцы, вы слухаеце радыё УНЭТ. А зараз у нас у студыі ў гасцях кіраўнік антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом ва ўкраіне», пастаянны паўнаважны прадстаўнік каманды Мікалая Статкевіча «Народная грамада», блогер Хелен Мінская. Добрай раніцы, Хелен. Добрай раніцы. Хелен, давайте пачнём нашу размову з таго, вось цікава, якім чынам вы трапілі ва ўкраіну і як даўно гэта было і чаму? Гэта, напэўна, зараз такая стандартная гісторыя. Быў пераслед у Беларусі, пагроза. І 7 жніўня я выехала ва ўкраіну роўна за той сітуацыі, што мае дзеткі ўжо былі не ў бяспецы, і мне неабходна было рабіць нейкія рэчы, каб абараніць іх жыццё тут, ва ўкраіне. Таму мы пакінулі Беларусь роўна за той сітуацыю, якую мы назіраем зараз. А складанасці былі якія з тым, каб пераехаць мяжу? Не, абсалютна. Мы спакойна пераехалі мяжу. Я мяркую, што самае лепшае, што змагла беларуская страна зрабіць, беларускі бок дазволіў выязджаць беларусам без пераследу на тэрыторыях іншых дзяржаў. Ну, скажыце, а якім чынам узнікла вось гэта ідэя стварыць антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом ва ўкраіне»? Гэта напрамую павязана з маім пераездам, таму што я прыехала так умоўна кажучы, выбараў, а ў жніўні месяцы прыканцы 24 числа да мяне звярнуўся адзін з нашых першых бежанцаў. Гэта быў мой паплечнік, ён папрасіў дапамагчы яму ва ўкраіне, таму што ён тут нікога не ведаў. І напэўна, ён быў першы з такіх стартавых, хто нам паказаў, што хутчэй за ўсё будуць ехаць беларусы, і пакольку альтэрнатывы ў той час гэтаму праекту не існавала, мы за рахунак нашых магчымасцей, за рахунак тых, хто падпісаны на нашы каналы, вырашылі, што неабходна такую пляцоўку стварыць. І насамрэч ужо ў верасні мы сутыкнуліся з першай такой моцнай хваляй бежанцаў у ўкраіне. І я вельмі рада, што гэта ідэя нам прыйшла, таму што ў той час мы змаглі надаваць няхай не самую лепшую, але дапамогу. Людзі тут, якія шукалі прытулак, знаходзілі сваякоў у нашым выглядзе і маглі далей ужо спакойна рабіць і візы, і быць ва ўкраіне пад абаронай. То бок вось гэтая гісторыя ў верасні паказала нам, што праект павінен існаваць дзеля тых, у каго будзе магчымасць потым павярнуцца ў Беларусь і ўжо з поглядам еўрапейскім будаваць новую краіну. Скажыце, а якім чынам адбываецца дапамога беларусам, якія прыязджаюць ва ўкраіну? Гэта вельмі розная дапамога, пачынаючы з магчымасці тут засяліць людзей. Гэта не толькі хостел, у нас была свайго часу магчымасць і кватэры браць для сямей. Мы забяспечваем харчаваннем. Першыя базавыя рэчы, якія тут неабходны, каб чалавек сябе пачуваў спакойна і мог спакойна абсалютна рабіць дакументы, мабыць, на выезд або на легалізацыю ва ўкраіне. І таксама, напэўна, мы зараз ужо не скрываем гэтага, мы надаем вельмі асцярожна дапамогу ў Беларусь непасрэдна. Скажыце, калі ласка, ці ёсць які падлік, сколькім беларусам ваша арганізацыя ўжо дапамагла? Мы спецыяльна лічбы не збіраем, таму што я заўсёды падкрэсліваю, кожны беларус гэта яго асобная гісторыя, прыватная, гэта не статыстыка. Але на сённяшні дзень, калі мы будзем лічыць яшчэ і юрыдычныя паслугі, якія мы надаем, гэта прыблізна 600-700 чалавек. Ух, нічога сабе, так шмат. А сколькі з іх засталіся ва ўкраіне, а сколькі з'ехалі ў Польшчу? Бо я ведаю, што даволі шмат беларусаў, якія адразу прыязджаюць ва ўкраіну, яны потым атрымоўваюць гуманітарныя візы і з'язджаюць у Варшаву. Так, гэта вядомая гісторыя, што ва ўкраіне даволі такі складана заставацца за пэўных умоў, але у той жа час на сённяшні дзень беларуская дыяспара, калі можна так, мне падабаецца гэтая назва, прымаць яе да беларусаў, налічвае блізка 2,5-3 тысяч чалавек. А ці прымаюцца якія вырашэнні вось гэтай сітуацыі з прыбываннем беларусаў ва ўкраіне? Я маю на ўвазе, ці размаўляеце вы з кіраўніцтвам Украіны, з дэпутатамі дзеля таго, каб павялічыць яшчэ больш срок прыбывання беларусаў ва ўкраіне? Вось зараз паўгады, а мабыць, якія крокі прадпрымаюцца дзеля таго, каб беларусы, напрыклад, год, можа, 2 маглі знаходзіцца без віда на жыхарства?
Мы супрацоўнічаем, я шчыра дзякую украінскаму боку за тое, што яны ідуць на дыялог з намі, і шчыра кажу, за тыя 7 месяцаў, якія я ва Ўкраіне і працую з бежанцамі, у нас не было аніводнай сітуацыі, дзе б нам адмовілі ў размове або ў разгляданні пытання беларускага. Таму вельмі важліва, мы ўжо бачым тэрмін, якой для беларусаў прымаецца ў асобным парадку. Гэта тэрмін не 90 дзён, а 180. І плюс зараз нашы праекты больш накіраваны на сацыялізацыю людзей тут, ва Ўкраіне, і надання магчымасцей быць ва Ўкраіне абсалютна легальна з працай і усімі тымі магчымасцямі, якія маюць украінцы, але ў статусе беларусаў, то бок, каб і не пагаршаць, але і не асобна выдзяляць, таму што мы мяркуем, гэтая гісторыя ў хуткім часе павінна скончыцца, і каб проста не выкарыстоўваць ва Ўкраіну у нейкіх прыватных, не вельмі добрых мэтах. Таму мы тут працуем зараз больш над пытаннямі адукацыі, адаптацыі, сацыялізацыі беларусаў. Ну, вы зараз ва Ўкраіне працуе некалькі фондаў па дапамозе беларусам. Скажыце, а ваша арганізацыя, як вы супрацоўнічаеце з іншымі фондамі? Но было бы, напэўна, бязглузда сцверджваць, што мы не каардынуемся паміж сабой, не абмяняемся інфармацыяй. Гэта вельмі важлівая гісторыя, таму што гэта дапамагае нам выключыць факты злачынстваў у пэўных пытаннях. Супрацоўнічаць, гэта, напэўна, вельмі громка сказана. Хутчэй мы каардынуемся дзеля таго, каб трымаць інфармацыйнае поле паміж сабой і рабіць усё магчымае, каб уся гэтая беларуская гісторыя ў сэрцы украінца засталася вельмі светлай. Скажыце, калі ласка, вось, напрыклад, нас зараз слухаюць беларусы, якім патрэбна дапамога, якія плануюць пераехаць ва Ўкраіну. Якія крокі ім трэба зрабіць, каб вось выйсці на вас і папрасіць у вас дапамогі там з жыллём, з працай ці з дапамогай увогуле любой? Дзякуй, цудоўнае пытанне. Шаноўныя мои любімыя беларусы, прасіць у нас нічога не патрэбна, проста вы даеце нам знаць, што вам неабходна дапамога, і мы рэагуем. Гэта робіцца праз нашыя формы. Да нас можна звярнуцца праз Facebook, праз Telegram-суполкі. Ёсць адзіны нумар 527, ён працуе па ўсёй Украіне, і ёсць нашы асобныя нумары, з намі можна звязацца як у Viber, так і у Telegram, і проста паведаміць аб тым, што неабходна надаць дапамогу, і мы пачынаем этап верыфікавацца, то бок гэта этап, на якім мы для сябе удакладняем, ці дзейсна неабходна надаць дапамогу, і калі гэта пазітыўны вынік, мы ўжо бярэм чалавека ў праект і вядзем яго, фактычна да таго моманту, пакуль ён нам не паведамляе пра тое, што дапамога яму больш не патрэбна. Вы зараз у Беларусі амаль 300 палітвязняў. Раскажыце, калі ласка, як вы дапамагаеце вось адсюль з Украіны палітвязням, якія знаходзяцца за кратамі ў Беларусі? Учора вечарам нам стала вядома, што вязняў 302, і мы робім усё магчымае, каб падтрымаць сваякоў. У першую чаргу, тое, што мы можам рабіць ва Ўкраіне, гэта падтрымліваць іх імёны ў інфармацыйным полі, таму я нагадваю, што лідары апазіцыі знаходзяцца ўжо больш за 10 месяцаў за кратамі ў Беларусі, іх прозвішчы вядомыя, і таксама там ёсць мае сябры, блогеры. Таму, калі ласка, часцей нагадвайце, што Мікола Статкевіч, Паша Северынец, Сережа Спарыш, наш шэры кот Зміцер Казлоў, Петрухін, Кабанаў і 302 чалавекі зараз знаходзяцца ва ўмовах небяспекі, і мы павінны проста крычаць на ўвесь свет, што ім пагражае небяспека ў Беларусі. Ну, яшчэ такое пытанне хацеў вам задаць. Вось такі ўздым беларусаў адбыўся пасля вось гэтых сітуацый, калі улады нічога не рабілі з пандэміяй каранавірусу, калі яны казалі, што каранавірусу няма. Потым, пасля таго, як пасадзілі за краты Бабарыку і іншых лідараў і блогераў. І людзі, яны як бы сплаціліся не пад сцягам, а яны былі разам, сталі разам за ідэю. Але вось зараз цяпер чырвона-белы сцяг, ён стаў такім сімвалам пратэсту. А якое у вас стаўленне да вось гэтага нашага нацыянальнага сцяга? Гэта родны сцяг. Я вельмі рада, што зараз быча было па ўсім свеце. Я здзівована, таму што у час, калі пачалі патрыёты і партызаны даставаць з шафы чырвона-белыя сцягі, я стаяла на плошчы ў Беларусі і праходзіла ўсе акцыі салідарнасці і мітынгі ў падтрымку Святланы Ціханаўскай. Таму беларуская гісторыя, яна ў сэрцы кожнага беларуса, таму што
колькі б нам не навязвалі іншыя нейкія стужкі, сцягі, адзнакі, ўсё роўна сапраўдны беларус пад знакам пагоні дастае бачабасцяк. І гэта не зламаць, як спяваецца ў нашым гімне, не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Так, ну вось я яшчэ хацеў запытаць у вас, ведаеце ж, конечно, што зараз ідзе такая дыпламатычная вайна паміж Беларусю і Польшай, якую развязала Беларусь. Вось, учора быў затрыманы наш карэспандэнт Анджэй Пачобут у Гродна і затрымана Анжэліка Борыс, гэта кіраўнік Саюза палякаў у Беларусі. Скажыце, чым, на вашу думку, скончыцца вось гэта дыпламатычная вайна і які адказ будзе з боку Еўрасаюза ў бок Беларусі? Тут вельмі просты адказ, розум пераможа. Таму што зараз постцалковае меркаванне, я не магу называць гэтае прозвішча, яно мне брыдкае, але, паслухайце, савок рухнуў, яго не існуе. Але вось гэтыя фантомныя болі ў галавах хворых, яны яшчэ існуюць. Але ўжо наступнае пакаленне, адукаванае, разумнае, з каштоўнасцямі, якіх не было ў Савецкім Саюзе, вядома, яны перамогуць, таму што немагчыма не каштаваць жыццё чалавека. Мы зараз назіраем жудасную сітуацыю, калі ў Беларусі жыццё чалавека, яно нічога не вартае. А літаральна праз мяжу і Украіны, і Польшчы гэта самае галоўнае. Каштоўнасць чалавека – гэта прыярытэт, гэта верхавенства права ў гэтых краінах. Таму я абсалютна ўпэўнена, што розум пераможа. І якую б вайну не развязаў супраць гэтых краін рэжым беларускі, усё роўна праўда за намі, і мы даб'емся таго, каб гэтае верхавенства права нарэшце было ў Беларусі. Хелен, скажыце, якім вы бачыце будучыню Беларусі пасля таго, як зменіцца рэжым? Мабыць, калі вы мне задалі бы гэтае пытанне месяца 9 таму, я бы яшчэ неяк сумнявалася. Але калі я сутыкнулася з пытаннем бежанцаў, калі я сутыкнулася з пераследам, калі мы пабачылі, што насамрэч адбываецца ў Беларусі, калі беларус кажа, мне не падабаецца, я хацеў бы пабачыць іншую гісторыю, абсалютна ўпэўнена, што Беларусь будзе у еўрапейскай сям'і, і мы пабачым квітнеючую, прыгожую Беларусь, таму што тыя патрыёты, якія зараз дапамагаюць беларускаму руху нацыянальнаму, яны павярнуцца дадому з вопытам, з досведам, з адукацыяй, з навуковымі распрацоўкамі. І я вам шчыра кажу, у сэрцы кожнага беларуса жыве Беларусь, і кожны з нас марыць пра васільковую Беларусь, якая будзе адной з лепшых краін на ўсім і пастсавецкім прастранстве, і ва ўсёй еўрапейскай сям'і. Прыгожыя словы. Так, Хелен, я вось ведаю, што пра ваш антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом» ва ўкраіне ўжо знялі кіно. Раскажыце, калі ласка, што гэта за кіно і пра што яно ўвогуле? Вось гэта той, я не магу сказаць эпізод, напэўна, адзін з момантаў жыцця, калі беларуская салідарнасць праяўляецца вось такім чынам, калі ты надаеш дапамогу чалавеку, а ён у знак падзякі робіць для цябе рэчы, якія дапамагаюць у тваёй працы, і аўтарам, і ідэйным аўтарам, і па ўсіх інтарэсных момантах у нас з'яўляўся Вячеслав Сікора, якой з намі сябруе. Мы вельмі рады, што ён зараз у нас з'яўляецца кіраўніком беларускай дыяспары ва ўкраіне, мы яго падтрымліваем у гэтым, і вось гэты беларускі рух, гэтая салідарнасць, гэтая арганізацыя паміж беларусамі вось зараз вылілася ў выглядзе фільма «Антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», дзе мы ўжо больш дакладна смаглі людзям паведаміць, якім чынам надаецца дапамога, на што могуць разлічваць людзі. І, напэўна, тое, што мы хацелі бы пабачыць у выніку гэтага праекта, то бок, калі беларус адчувае, што ён не адзін, ён можа тварыць
і ён ужо для Беларусі будзе як мастак прафесійны з прыгожай пазітыўнай палітрай, і нарэшце мы зможам здымаць зараз не серыя фільмы, якія бачым у Беларусі, а тыя разнакаляровыя прыгожыя творы, якія будуць потым натхняць усіх беларусаў. Скажыце, а дзе яго можна паглядзець? Вы можаце паглядзець яго на некалькіх каналах. Зараз ён гуляе па прасторах Ютуба. Гэта і мой прыватны канал Хелен Мінская. Гэта канал майго кампаньёна Пір Снайдерс, Алекса Болгаў. Гэта таксама дружня нам каналы Інтэрхунты украінскі і канал, якой даў жыццё праекту Хелен Мінская, канал «Наша Украіна Русь». Ну, давайте напрыканцы нашай размовы яшчэ раз нагадаем нашим слухачам, каму патрэбная дапамога, куды звяртацца і дзе шукаць інфармацыю пра антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом». Дзякуй. Так, сябры, я нагадваю, калі у вас складаецца цяжкая сітуацыя, вы заўсёды можаце знайсці нас у Facebook, набірайце антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», або шукаеце Хелен Мінская на прасторах Ютуба, Тэлеграма, Фейсбука, звязвайцеся з намі, мы берем вас у верыфікацыю, і калі у вас дзейсна складаная сітуацыя, мы абавязкова вам дапаможам. Хелен, вось учора усе беларусы з усяго свету святкавалі Дзень волі. Пажадайце, што вы жадаеце беларусам увогуле, мары, не ведаю, проста пажаданне ад Хелен Мінскай усім беларусам з усяго свету. Мае шаноўныя беларусы і таксама беларусы замежжа. Я нагадваю, што ў нас за вами па планах папіць гарбаты не толькі ў дваровым чаце, а па ўсім свеце. Так караценька, я думаю, вы зараз раскажаце, там жадаю вам, каб у хуткім часе змянілася ўлада. Калі беларус можа спакойна ў сваім двары папіць гарбату, гэта азначае, што дыктатуры не існуе, і ён абсалютна вольна размаўляе з сваімі сваякамі, паплечнікамі, сябрамі. І для нас гэта вось такая адзнака якасці, што мы нарэшце у гэтым еўрапейскім асяроддзі, якое проста напоўненае любоўю, каханнем, светам і, напэўна, марамі пра будучыню, а ўжо якая будучыня залежыць толькі ад нас. Згоден полностью, толькі хочется дадаць, каб людзі пілі гарбату, а над імі лунаў наш нацыянальны бело-чырвоны сцяг. Конечно. Ну, а я нагадаю, што у нас у студыі была кіраўнік антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом» ва ўкраіне, пастаянны паўнаважны прадстаўнік каманды Мікалая Статкевіча, «Народная грамада», блогер Хелен Мінская. Дзякуй вам, Хелен, што прыйшлі да нас у студыю, знайшлі час. Ну, са святам вас Днём волі, якім учора адзначалі. Жыве Беларусь! Жыве вечна, і, канешне, слава Украіна, і дзякуй шчыра кожнаму, каму не ўсё роўны лёс Беларусі. Дзякуй. Дзякуй.